Вас вітає служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Вольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. Тэхналагічны і маштабны. На прадпрыемстве «Гомель Агракамплект» у хуткім часе пачнуць узводзіць свінакомплекс на 100 000 галоў. Памяць пакаленняў. У Светлагорскім раёне стартавала абласная маладзёжная будоўля на мемарыяльным комплексе «Баграцыён». Пасха набліжаецца. У Гомелі пройдуць велікодныя богаслужэнні. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. На прадпрыемстве «Гомель Агракамплект» у хуткім часе пачнуць узводзіць свінакомплекс на 100 000 галоў. Гэта першы з 4 найбуйнейшых у краіне аб'ектаў такога кшталту. Усяго, згодна з распрацаванай стратэгіяй свінагадоўлі на 2025-2034 гады, плануецца пабудаваць 12 свінакомплексаў. Падрабязнасці далей у сюжэце. Тэхналагічны і маштабны. Новы свінакомплекс разлічаны на 100 000 галоў. Такі глобальны праект рэалізоўваецца ў рэгіёне ўпершыню за 30 гадоў. Працаваць комплекс будзе па замкнённым цыкле. На яго будуць паступаць рамонтнае пагалоўе, жывёлы будуць праходзіць карантин. Эти свиноматки будут попадать на свинокомплекс, дальше семеняться, после семенения проходить период супоросности и попадать дальше на опороз. И цикл таким образом будет получаться новые поросята, которая будет выращиваться до веса 120-110 килограмм. Таким образом цикл замкнулся, и мы будем получать на выходе постоянно продукцию. Пакуль праект знаходзіцца на ўзгадненні ў Міністэрстве сельскай гаспадаркі. Паралельна адпрацоўваецца тэхналогія па ўтрыманню, кармленні і мікраклімаце. Разглядаюцца нюансы будуючых будынкаў і канструкцый. Плануецца, што комплекс будзе забяспечваць сыравіной адразу некалькі перапрацоўчых прадпрыемстваў. На что следует обратить внимание, на мой взгляд, самое важное – это кадры. Если будут работать люди опытные, профессиональные, понимающие, что происходит на предприятии, понимающие, что нужно сделать для того, чтобы это предприятие развивалось, вне всякого сомнения комплекс будет процветать. Поэтому мне кажется, что здесь уже пора обратить особое внимание на формирование коллектива. Все остальное – место размещения, строительный проект, сама стройка и оборудование – как мы сегодня увидели, я думаю, проблем не будет. Мы все закомплектуем и построим вовремя. Агракамплект аб'ядноўвае каля 11 прадпрыемстваў, на якіх працуюць каля 3000 чалавек. Для людзей створаны ўсе умовы. Бясплатнае гарачае харчаванне і падвоз да места працы і назад. У аграгарадку Урыцкая ўжо закладваюць новы шматкватэрны дом. Ён разлічаны таксама і на маладых спецыялістаў. Прыбыццё чакаецца з уводам у эксплуатацыю новага свинокомплексу. У нас делается очень большой акцент на человека. Мы заинтересованы в людях, мы заинтересованы в том, чтобы они оставались у нас работать. Те же самые студенты, которые к нам приходят по распределению. Поэтому мы заботимся о людях и делаем все, чтобы им у нас нравилось, и они продолжали работать на нашем предприятии. Прадпрыемства «Гомель Агракамплект» з'яўляецца найбуйнейшым вытворцам абсталявання для сельскай гаспадаркі ў Беларусі. Тут распрацоўваюць сучаснае даільнае абсталяванне, маецца ўласнае канструктарскае бюро і тэхналагічны аддзел, што дазваляе на высокім тэхнічным узроўні распрацоўваць і асвойваць серыйную вытворчасць новых відаў прадукцыі. Владислава Голобокіна, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Іскры ляцяць, метал падпарадкоўваецца рукам, а дакладнасць вышэй за ўсё. У Гомелі выбралі лепшых рабочых па прафесіях токар, фрэзероўшчык, слесар-інструментальшчык, электразваршчык. Аб людзях працоўных наш наступны сюжэт. Там, дзе хуткасць часта каштоўней за ўсё, сустракаюцца людзі, якія вырашаюць ісці сваім шляхам. Александр Касабуцкі на конкурс прафесіянальнага майстэрства прыйшоў не за рэкордамі. У той час, як іншыя шліфуюць час, ён шліфуе дэталі, дадаючы ў кожную з іх частку душы. Не хутка, а ідэальна. Менавіта такая стаўка ў маладога токара з Рэчыцы. Нужно выполнить заготовку в соответствии с чертежом, максимально близко в размерах и в допусках. И это все еще нужно на время. Помимо того, что нужно сделать быстро, нужно сделать в размере. Поэтому я решил, что скорость сегодня не моё. Я пойду через соблюдение всех величин. Дакладнасць, хуткасць, якасць – 3 паняццяў, якія вызначаюць прафесіяналізм рабочага. У зваршчыкаў дадаецца яшчэ і знешні выгляд шва. За маскамі 16 прафесіяналаў са ўсёй гомельскай вобласці. Зварачны апарат у руках яны трымаюць далёка не першы год. У нас есть 3 заготовки.
и их надо сварить горизонтальный и вертикальный шов 17-18. Вот. Ну и там, соответственно, задание в 2 прохода, корневой лицевой шов, последующая зачистка и предоставление уже жюри готовой продукции. Конкурс прафмайстэрства праводзіцца звыш 20 гадоў. Спіс удзельнікаў звыш паўсотні чалавек пераконвае, што такія спаборніцтвы запатрабаваныя сярод спецыялістаў. Данный конкурс позволяет как нам, так и нанимателям выявить наиболее талантливых рабочих для дальнейшего их продвижения, для того, чтобы показать качество рабочих специальностей, нужность, необходимость и вообще вовлечение молодых людей в тот продукт, который мы сегодня изготавливаем для Республики Беларусь. Конкурс прафесіянальнага майстэрства – гэта не толькі праверка ведаў, але і магчымасць сваімі ўменнямі і навыкамі заявіць пра сябе. Дыпломы пераможцаў атрымалі Андрей Кулашенко, Дмитрий Межевич, Андрей Жгухцоў і Дмитрий Чарнушевич. Татьяна Пимененкова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». У Светлагорскім раёне стартавала абласная маладзёжная будоўля. Месцам працы студатрадаў рэгіёну абраны мемарыяльны комплекс «Баграцыён». За ходам працэсу назіралі нашы карэспандэнты. Для Дзяніса Антоненка бягучая будоўля другая па ліку. Малады чалавек актыўны член БРСМ і добра сябе паказаў падчас работ на лядовым палацы ў Светлагорску. Студатрадаўскі вопыт прыйшоўся Дзянісу па душы, таму ён вырашыў паспрабаваць свае сілы на новым аб'екце. Работа в студотряде – это полезное дело, которое помогает не только пообщаться со своими сверстниками, заработать денег, но и сделать полезный вклад для своей страны. Атрад «Памяць пакаленняў» сфарміраваны з навучэнцаў Светлагорскага індустрыяльнага каледжа. Байцы выконваюць абавязкі падсобных рабочых, капаюць траншеі, убіраюць будаўнічае смецце і заліваюць бетон. Для моладзі гэта добрая практыка і магчымасць зрабіць уклад у агульную справу добраўпарадкавання мемарыялу. Я приехал студенческим отрядом «Память поколений». В составе у нас 10 человек. И работаю уже на протяжении 2 недель. Это даже по счету на то, что я здесь нахожусь, я могу оставить вклад в реконструкцию этого исторического места. Для нас большая честь находиться здесь и участвовать в строительстве мемориального комплекса, посвященному операции «Багратион». Сама операция сыграла важную роль в победе Советского Союза над фашистской Германией. Мы очень уважительно, трепетно относимся к данной возможности, к строительству данного мемориального комплекса. Ну и мы каждый день работаем, трудимся как надо. Работы на Баграцыёне пачаліся ў студзені. Зараз знешні корпус музея мемарыяла ўжо набыў канчатковыя рысы. Таксама пасля рэканструкцыі тут з'явіцца новы памятны знак, тэхніка, якая прымала ўдзел у аперацыі, і плошча воінскай славы. 95% коробки здания каменской работы уже выполнены. Внутри ведется отделка помещения, штукатуривание. Работы выполнены в среднем где-то процентов на 15. Студотряды у нас задействованы сейчас на данный момент. Они подготавливают цоколи к утеплению. Где-то в подсобных работах помогают каменщикам. Как бы ребята полноценно работают. Приятно. Наступальная аперацыя пачалася 23 чэрвеня і доўжылася 68 дзён. Баграцыён аб'яднаў войскі 4 франтоў і паклаў пачатак вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Аднаўленне мемарыяла – дадатковая магчымасць захаваць гісторыю і вывучаць яе не толькі па падручніках, але і мясцінах баявой славы. Алеся Зайц, Уладзіслаў Казлоў, телерадыёкампанія «Гомель». Генеральная прокуратура арганізуе флешмоб, прымеркаваны да 80-годдзя перамогі. Удзел у ім прымуць усе рэгіёны Беларусі. Флешмоб праводзіцца з улікам матэрыялаў, сабраных Генеральнай прокуратурай аб генацыдзе беларускага народа. Абласным падраздзяленням прапанавалі зрабіць відэаролікі з дэкламацыяй вершаў аб перамозе. В преддверии 9 мая Генеральной прокуратурой объявлен конкурс стихов, посвященных Дню Победы. Совместно с телерадиокомпанией «Гомель» мы снимаем видеоролики, где принимают участие прокурорские работники, учащиеся правового класса «Юный прокурор», учащиеся Гомельского кадетского училища, где они читают стихи о победе. Верш, які рыхтуе Гомельская вобласць, працягласцю каля 1,5 хвілін. Аўтар – памочнік прокурора Гомельскага района Александр Асадчы. Мы просим ответа. Опустим глаза. Молча уходим от обелисков. Свечи погасли. Угасла война. Их взгляд отразится в утренних искрах. Мирно живя, мы за память в ответе. Должен быть каждый герой на слуху. Мы не забыли и помнят все дети, как страшно и горько им было в войну.
Напярэдадні 9 мая відэаролікі з вершамі аб перамозе будуць размешчаны ў сацыяльных сетках і тэлеграм-канале Генеральнай пракуратуры. Управленне ўнутраных спраў гомельскага аблвыканкама адзначыла 106-ю гадавіну з дня ўтварэння. Гісторыя народнай міліцыі рэгіёна, заснаванай у далёкім 1919 годзе, назаўжды вызначыла яе асноўную мэту – служыць людзям. У той час міліцыянеры, выхадцы з народа, сталі абаронцамі маладой дзяржавы, бясстрашна змагаючыся з крымінальнымі і бандыцкімі групоўкамі. Пра аднаго з герояў міліцыі і як адзначылі свята абаронцы айчыны ў матэрыяле Ганны Кустачовай. Больш за стагоддзя гісторыя беларускай міліцыі ўключае ў сябе мноства прыкладаў адданасці радзіме, народу і ідэалам справядлівасці. Подвігі супрацоўнікаў, якія не шкадавалі сваіх жыццяў, абараняючы законныя правы і інтарэсы грамадзян у перыяд мірнага і ваеннага часу, з'яўляецца трывалым падмуркам для прадаўжэння гісторыі міліцыі. Супрацоўнікі органаў унутраных спраў Гомельшчыны з гонарам носяць званне абаронцаў закону, для якіх вернасць радзіме і прысядзе, ідэалам справядлівасці і гуманізму сталі сэнсам жыцця. Адзін з герояў нашага часу – лейтенант міліцыі Александр Паўлюкоў. Хлопец вучыўся ў дарожна-будаўнічым каледжы і ніяк не думаў, што будзе служыць у міліцыі. На уроках па асновах права выкладчык, былы міліцыянер, распавёў аб службе, ды так, што Александр адразу ж захацеў памяняць прафесію. І вось уже больш за 7 гадоў оперупаўнаважаны служыць радзіме. Сам проявил желание свое стать офицером и двигаться куда-то дальше. С 2018 года, как я пришел с первоначальной подготовки, я работал в патрульно-постовой службе, служил в должности милиционера 2 года. Я был обычным постовым, ходил по улицам, выявлял правонарушения. Когда заступаю на службу, каждый день что-то новое. У меня гордость, потому что я уже как бы сержант, я был сержантом, теперь вот уже на уровень выше стал. И лично для меня это гордо. Па ініцыятыве лейтенанта, які заступіў на дзяжурства, амаль па гарачых слядах была раскрыта справа аб забойстве грамадзяніна. За прафесійна грамотнае дзеянне ініцыятыву, праяўленыя пры выкананні службовых задач, лейтенант міліцыі быў узнагароджаны падзякай. Шлях ад малодшага лейтенанта да генерала можа быць розным. Галоўнае, каб прафесія абараняць была прызваннем. На святочным канцэрце ў гонар 106-годдзя стварэння беларускай міліцыі асаблівыя словы падзякі гучалі ветэранам, тым, хто прысвяціў жыццё службе, перадаючы вопыт і традыцыі новым пакаленням. Нынешнее поколение стражей правопорядка делают также все для того, чтобы наши люди жили в мирной, красивой, счастливой стране. От себя, от руководства управления внутренних дел я поздравляю всех ныне действующих сотрудников, ветеранов органов внутренних дел, членов их семей с нашим праздником. Я желаю всем крепкого здоровья, семейного благополучия, мирного неба и реализации всех своих планов. Сёння органы ўнутраных спраў Гомельскай вобласці цвёрда стаяць на варце канстытуцыйнага парадку і нацыянальнай бяспекі. Заўсёды гатовы прыняць выклікі новага часу, адказна выконваючы сваю місію па ахове грамадства і дзяржавы. Супрацоўнікі УУЗ Гомельскага аблвыканкама і яго падраздзяленняў не на словах, а на справе ўвасабляюць у жыццё дэвіз беларускай міліцыі. Служым закону, народу, айчыне. Ганна Кустачова, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель». Віртуальныя колбы – рэальныя адкрыцці. Мазыранін Артём Заяц стварыў VR-лабараторыю. Распрацоўка дапамагае вучням бяспечна праводзіць эксперыменты, а настаўнікам не затрачваць сродкі на рэактывы. Аб хіміі ў новым фармаце Таццяна Піменёнкава. У свеце, дзе тэхналогіі сціраюць межы магчымага, Артём Заяц адзін з тых, хто стварае будучыню. 9-класнік з Мазыра, як і многія школьнікі, сутыкнуўся з цяжкасцямі пры вывучэнні хіміі. Дарагія рэактывы, абмежаванне па часе, страх перад памылкай. Усё гэта перашкаджала паглыбіцца ў свет эксперымента. Все опыты невозможно провести в рамках школьной лаборатории, поскольку некоторые опыты, например, опыт с золотом, очень дорогостоящий. Нецелесообразно в школу закупать золото для одного опыта. Некоторые опыты могут не проводиться из-за того, что они опасны для здоровья. Але тое, што нельга, наадварот, вельмі хочацца. Цікавасць бярэ верх. І Артём Заяц знайшоў рашэнне – віртуальная лабараторыя. У лічбавым свеце кожны можа адчуць сябе сапраўдным навукоўцам, не рызыкуючы пры гэтым нічым, акрамя сваіх гіпотэз. Вначале защиту оденьте. Да. Пустую голову. Воду дальше добавьте.
VR-акуляры, экраны, жаданне пазнаваць свет хіміі. Усяго 3 элементы, галоўныя складаючыя поспеху ў віртуальнай лабараторыі. Прычым праект выйшаў далёка за межы звычайнай цікавасці. Гэта сапраўдны прарыў у сферы адукацыі. У нас в стране, несмотря на то, что есть похожие аналоги, не очень дорогие, да, и требуется какая-то подписка. Проект уже был апробирован на уроках химии в 9-й школе города Мозыря и также был апробирован в образовательном центре РКОД, Мозыря, да, это школа программирования. Там ребята учились проводить химические реакции, да, изучались, какие могут быть возможные ошибки в приложении, да, и таким образом это приложение улучшалось. Над праектам праца вялася каля 9 месяцаў, атрымалася сапраўднае інавацыйнае дзіця, якое здольна адкрыць новыя гарызонты адукацыйнага працэсу Беларусі. Так, школьнікам, якія навучаюцца дома, больш не патрэбна думаць, дзе знайсці рэактывы для эксперыментаў. Хімічная лабараторыя заўсёды побач. Все, что им нужно, это очки, под которые он разработан, но сам проект портирован также и на школьные компьютеры. Это, конечно же, не даст того уровня погружения, как с очками, но позволит очень сильно удешевить школам стоимость, в принципе, эксплуатации этого проекта, поскольку им не придется закупать очки, а школьные компьютеры есть в любой школе. Проект нацелен на подготовку учащихся к сдаче централизованных тестирований. Я хочу сделать так, чтобы учителя могли сами создавать свои программы, сами создавать опыт. Віртуальная лабараторыя – гэта пра новы штуршок у развіцці адукацыйнай сістэмы Беларусі. Праект быў адзначаны на самым высокім узроўні і атрымаў перамогу на рэспубліканскім конкурсе «100 ідэй для Беларусі». Што яшчэ раз пераконвае, сучасныя тэхналогіі і бязмежныя магчымасці побач. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Пасха наближается. У областным цэнтры богослужения отбудутся у 24 православных прыходах, а таксама у 2 парафіях Рымска-каталіцкай царквы. Падчас правядзення святочных рэлігійных мерапрыемстваў у Гомелі будуць дзяжурыць усе службы. ДАІ, УУС, МНС, медыцынскія работнікі. З улікам названых мерапрыемстваў будзе працаваць транспарт у начны перыяд з 19 на 20 красавіка. Таксама запланавана правядзенне хрэснага ходу 20 красавіка ля касцёла Нараджэння Божай Маці, а таксама ля касцёла ў небаўзяцці Найсвяцейшай Панны Марыі. Пачатак у 7:00. Каўчэг з часціцай мошчаў свяціцеля Тихана, патрыярха Маскоўскага і ўсяе Русі, прывезлі для пакланення ў Гомель. Святыня прабудзе ў горадзе да 20 красавіка. Патрыярх Тихан – адзін з самых ушаноўваемых святых. Рускую царкву ён узначальваў у няпросты перыяд – эпохі ганенняў. Прыхаджане просяць у святого об избавлении от хвороб, злости и засмышения. Он не один раз был арестован, суды были разные нарекания на него, были разные посылы, чтобы не только его засудить, но и уничтожить русскую православную церковь. И вот этот человек фактически стоял в кормило и не допустил распада русской православной церкви. У 100-гадовую гадавіну з дня скону свяціцеля Тихана па благаславенні свяцейшага патрыярха Маскоўскага і ўсяе Русі Кірыла каўчэг з часціцы яго мошчаў будзе дастаўлены ў 90 гарадоў Расіі і Беларусі. З 15 красавіка ў Гомельскай вобласці уведзена забарона на лоўлю судака. Яна прадоўжыцца да 30 мая. Агульная нераставая забарона ў Гомельскай вобласці сёлета дзейнічае з 20 сакавіка па 18 мая. У гэты перыяд аматарскае рыбалоўства дазваляецца толькі адной вудай у светлы час сутак з берага. Открывается запрет на вылов судака. Это что означает? Что пойманный законным образом судак в это время должен быть как можно более аккуратно снят со снасти и выпущен в живом неповрежденном виде обратно в водоем. За парушэнне прадугледжана адміністрацыйная адказнасць. Штраф для грамадзян можа скласці ад 10 до 30 базавых велічынь. Акрамя таго, прадугледжана пакрыццё шкоды навакольнаму асяроддзю у трайным памеры за кожную канфіскаваную асобіну. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Вольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.